Олеська, я дякую за цудовні гуки Мінувщини. Шановне господарство, тут є хто спожнівся, будь ласка, проходьте, сідайте. Значить, сьогодні у нас зустріча з двома цікавими людьми у нашому місті. Найперше я представлю того, хто нам заіграв, це пан Скіргайло. Про його нам все розкаже і він сам, безумовно, і Олесь Стрельцов. Ну, Олеся Стрельцова більше з вас відають. Він у нас приїжджав вже неодноразово сюди у Барановичі. Виступав як науковець, як пропагандист, як історик історії Великого князства Литовського. Ми його відаємо сьогодні і як намісника старшини партії БНФ «Одродження». Ось відаємо чоловік, який шмат робить, пропагандує історичну Литву, правду про білорусько-литовську державу епохи середньовіччя. Тому я одразу предоставлю слово Олесі, а потім вже буде виступати пан Скіргайло. Дякую, господар Віктор. Хотілося б сказати одразу навошта, скажімо, такий виступ, бо, часто вельми просто есть ігра, скажімо, на дуді, на волинці, як по-руску говориться, але за гэтым мало што бачыцца ў сэнсе таго, навошта гэта трэба. Справа ў тым, што мы ўсе фармуемся не толькі ў сэнсе адукацыі нейкай фармальнай, не толькі ў сэнсе ведаў, але таксама ў сэнсе культуры. І культура грае часам ролю, можа, і большую, чым астатняя фармальная адукацыя. Культура праяўляецца ў выхаванні, і ад таго, якой культуры мы людзьмі будзем, залежыць таксама тое, як мы дзейнічаем і што мы робім. На жаль, можна гэта ўспрымаць больш у кірунку самакрытыкі таксама, і зрэшты тое, што будзе казаць пан Скіргайло, прашу таксама ўспрымаць у сэнсе яго і нашай агульнай самакрытыкі. У тым сэнсе, што, на жаль, нашае нават асяроддзе, назовем яго адраджэнскім, яно не заўсёды гэтыя культурныя арыенціры мае. Можа быць, не заўсёды іх пераследуе, не заўсёды іх бачыць, можа быць, не можа бачыць часам з таго савецкага мінулага, якое было. А трэба было б іх нейкім чынам адраджаць, паколькі вельмі шмат залежыць не толькі ад таго, што мы фармальна гаворым на беларускай мове, але вельмі шмат залежыць ад таго, як мы гаворым на беларускай мове, на якой мове мы гаворым. Вось гэта таксама адзін з момантаў, які канкрэтна, допустим, пан Скіргайло развівае ў якім сэнсе. Хоча рэканструяваць старадаўнюю беларускую мову, тую, якую мы бачым у слоўніках Некрашевіча, Байкова, Ластовскага, тых людзей, якія мелі дачыненне яшчэ з жывой беларускай мовай, з той мовай, на якой рэальна размаўлялі. Зараз мы, напэўна, ўжо размаўляем на нейкай мове дэфармаванай. Гэтыя рэформы 33-го года і пазнейшыя, яны ж проста так не прайшлі. Большасць людзей на сёння, на жаль, па-беларуску не размаўляе. Значыць, фактычна, тая мова, на якой мы размаўляем, яна шмат у чым ёсць проста калькай, проста нейкім фармальным перайманнем з мовы рускай. Фактычна, гэта такі, насамрэч, заходні дыялект рускай мовы. Вось, каб рэальна, скажем так, адрадзіць нашу сутнасць, трэба было, каб гэтая мова, і ў тым ліку і наша сутнасць, і наша культура, вельмі рэзка адрознівалася ад рускай. Ну, скажем, возьмем прыклад тых жа і народаў балтыйскіх, якія ёсць, і нават заходняй Украіны той жа, дзе, ну і палякаў зрэшты, калі мова ў сваёй графіцы, ў сваёй лексіцы вельмі моцна адрозніваецца, то тады няма праблем з нацыянальнай свядомасцю. Тады чалавек сябе канкрэтна атаясамляе, што ён іншы, ён мае іншую культуру, ён ідзе ў іншым кірунку, ён бачыць іншыя арыенціры. У нас, на жаль, усё замкнулася на тым, што так, мы размаўляем на нейкай мове, якую большасць людзей лічыць сапсаванай рускай. Такое іх уражанне. Не значыць, што так яно ёсць насамрэч, но такое іх уражанне. Трасянка, так можна назваць. І трэба ад гэтага пазбаўляцца. Трэба ўсё ж такі ўводзіць іншыя арыенціры. Таксама падобную ж рэч мы бачым у сферы культуры. Калі мы на сённяшні дзень паглядзім, якім чынам святкуюцца святы, якія святы святкуюцца нашымі людзьмі. Ну, нават прасцей, такія найбольш асноватворныя, і якім чынам яны самае галоўнае святкуюцца. Ты ж вяселлі, скажем так, вось вяселле, канкрэтны прыклад. Ці часта вы бачылі, можа, на вяселлі, каб там сёння, ўжо ў сённяшнім часе не было рускай музыкі, не было рускай папулярнай музыкі, не было гарэлкі,
не было, скажем, этой вульгарызму і всяго, якби все, што разам з гэтым прыносіцца. А гэта ж усё і ёсць складовая частка культуры. Як мы святкуем, так і у нас і народ. Якби. Гэта таксама трэба пазбаўляцца. Трэба уводзіць свае арыенціры, каб людзі якраз, скажем, каб была прысутная дуда, каб людзі навучыліся святкаваць свае святы і, скажем, мець сваю абраднасць іншую, чым накінула тая савецкая ўлада, якая была столькі год, якby, якая нам столькі шкоды нанесла. Скажем, з той жа дудой прывяду такі прыклад. От чаму лічыцца, што цымбалы – гэта народны інструмент беларускі? Значыць, з вельмі простай прычыны, паколькі цымбалы – гэта інструмент, вядома, на ім гралі, значыцца, у свой час ён і струнным інструментам, але яго прынцыповае адрозненне ад дуды, што цымбалы не маглі выкарыстоўвацца ў бітвах. А дуда – гэта баявы інструмент. Гэта інструмент, з якім ішлі ў атаку. Гэта адпаведнік барабана, можна сказаць, якби, ось у баявым сэнсе. Вядома, што нікому не была патрэбная нацыя з нейкім, скажем, перакананнем, што яна мае нейкую мэту, хоча дасягнуць, у сэнсе баявую мэту, якую якби трэба абавязкова дасягнуць, якби ахвяраваць для гэтага нечым. Ось. І дуда тут відавочна перашкаджала. Таму псевданавукоўцы, якія былі ў свой час у Акадэміі навук БССР, яшчэ яны сказалі, да не, дуда нам не патрэбна, гэта не наша, а вось цымбалы ў самы раз. Каб быць сярмяжнымі, памяркоўнымі, нічога не мысліць сабе. Якби вось там брынкаць, калі ласка, на цымбалах вы можаце, але дуда гэта ўжо не. Гэта ўжо валынка, гэта ў шатландцаў, гэта якби літоўцы, гэта не мы і гэтак далей. І вось такім чынам ставіліся гэтыя псеўдаарыенціры, якія на сённяшні дзень вызначаюць якби нашу нацыянальную свядомасць, дакладней антысвядомасць, якая не ёсць карысная, якая нічога нам не прыносіць і з-за якой мы не можам адбыцца як нацыя, як людзі, якія самазрэалізаваліся. Вось. Таксама з-за гэтага фактычна мы назіраем гэтыя палітычныя паразы, бо ніякая палітычная параза не прыходзіць сама па сабе. Мы ведаем, што падтрымлівае, скажем, умоўна апазіцыйныя ўсе сілы, калі сумарна ўзяць, недзе там 1/4 насельніцтва. Што робіцца для таго, каб гэтая колькасць павялічылася? Нічога фактычна ў культурным сэнсе не робіцца. Так робяцца заявы рознага роду палітычныя, што саюз з Расіяй кепска, што там тое кепска, але гэта для чалавека фактычна ёсць нечым другасным. Значыць, палітыку ўсе ў нас успрымаюць як нешта другаснае, як тое, што існуе дзесьці там далёка, па-за мяне асабіста не датычыць. Культура – гэта тое, што датычыць кожнага. Паколькі тое, як мы святкуем, якую мы музыку слухаем, якby куды мы ходзім, на якія забаўляльныя мерапрыемствы, гэта датычыць кожнага, і тут трэба змены, каб адбыліся. І нават у графіцы, допустим, каб была наша мова лацінскай графіцы, ніколі б мы рускімі не былі, таму што рускі чалавек не можа пісаць лацінскімі літарамі. І гэта аксіёма, гэта зразумела. А паколькі у нас кірыліца, ну дык нас аўтаматычна залічаюць у кола цывілізацыйнага ўжо рускага міра, так званага, значыць, вось, і мы там разам у тым рускім міры прысутнічаем. Тут ёсць вельмі істотныя такія, вельмі простыя, якby, арыенціры, маркеры, якby, і трэба ўсё ж такі спрабаваць прапагандаваць, якby, на маю думку, ту ідэю, што мы павінны рэзка на дадзены момант выдзеліць сябе з гэтага рускага міра. Мы павінны перастаць быць рускімі. Вось. І тым больш не быць ні рускімі, ні са знакам якасці, ні кепскімі рускімі, ніякімі, якby, ні добрымі, ні кепскімі. Вось. Мы павінны быць самімі сабой. Для гэтага... Гартань другая у нас. Ну нічога, трэба старацца. Вось, дуда ўжо ёсць. Вось для гэтага і вартасна, я лічу тое, што робіць панскі Гайла, бо ён стварае гэтыя прыклады гэтых іншых культурных арыенціраў. І што ён сёння якby нам таксама запрэзентуе. У першую чаргу з пункту гледжання мовы, а ў другую таксама тут будуць пэўныя такія тэатральныя моманты, таксама і музычныя, якія мы бачым. Пытаюся да прамоўленага панам Александром. Я яшчэ дадам і нагадаю. І ж на сучасную хвілю беларускія адараджэнцы тарнавалі беларушчыну таксама як пачынальнікі самой беларушчыны да мужыцкасці, спадзяючыся, што людзі прымітыўныя будуць пагаджаціся з чымсьці спрымітызаваным. Але ў выніку, гэтак мы бачым з дэградацыі газеты «Наша Ніва», як яна здэградавала, пачынаючы з пачатку 90-х, і на што яна ператваралася, калі мяняліся рэдактары.
І ўсё гэта было вынікам іхняй мэты стаціся бліжэй да народу. Але насамрэч, намагаючыся стаціся бліжэй да гэтага гуканага народу, да простага люду, насамрэч, а не да народу, яны, гэтыя адраджэнцы, дэградавалі самыя. І яны скаціліся да нейкіх ліберальных, лявацкіх пазіцыяў менавіта ў кантэксту гэтай прэмілітызацыі. І яны вылілі, можна сказаць, ад самога пачатку немаўля разам з бялізнай і выкідваюць немаўлятаў разам з бялізнай і дагэтуль, намагаючыся стаціся даступнейшымі, простшымі. У выніку яны такія прымітывізуюць сябе, спрашчаюць сябе, стаючыся ўрэшце мужыкаватымі і брыдкімі для людзей творчых. І яны спрафанавалі самую ідэю адраджэння. І яны разважаюць гэтак, што мы спярша прыйдзем да ўлады і тады зоймемся адраджэннем, бо, маўляў, не прыйшоўшы да ўлады, у нас не будзе сродкаў, каб самога гэтага адраджэння ўрэчаісніваць. Але такім чынам яны атрымаліся ў тым тупіковым завулку, калі, спрабуючы прыйсці да ўлады, яны проста прыходзяць да ўлады пад дзверы на плошчы, там іх б'юць, содзюць, і гэта ўсё завязалася на дубляванне дэжавю. Яны ўжо прызвычаіліся рабіць адно і тое, а самым адраджэннем займаціся забыліся. І, што горш за ўсё, яны не адраджалі шмат хто сябе, заняўшыся палітыкай. Такім чынам, іхная палітыка і іхны шлях да ўлады, чаму ён прывёў да тупіку, бо паспольства, шмат хто з паспольства дагэтуль не разумее, павошта ўсё гэта, павошта яны гэтыя сцягі і харугвы носяць, пачынаючы з 94-го року. І тыя, хто носяць гэтыя сцягі і харугвы, амаль не спрабавалі патлумачыць уласна паспольству, навошта гэта ўсё. І гэтак тарывае і будзе тарываць і надалей, калі кожны з нас са свайго боку не будзе нічога рабіць. Бо мы бачым, што гэтыя палітыкі захраслі ў сваім шлясе да ўлады і адраджэннем не займуюцца, нікому нічога не тлумачуць. Значыць, мы маем узяць ініцыятыву ў свае рукі. Бо такі у радыё «Свабода» мажліва яшчэ пачуць нейкую крытыку, чаму не можна святкаваць гэнных святаў, якіх улада святкуе, але дакацілася ўсё да таго, што калі дзяржава святкуе свой квазі-дзень незалежнасці, то на рынку бачуць на мне значку людзі і віншуюць мяне з гэтым святам. І ўжо не сямяць, што калі я ношу такую значку, то значыць я лукашысцкіх святаў не святкую і не варта мяне з гэтым віншаваць. Але ім нічога не тлумачылі. Яны мяркуюць: о, беларус, я з беларускім святам яго павіншую, які я харошы, які маладзец. Насамрэч ён трапляе ў гэтак гуканы па-маскальску прасак. Трэба перакласці гэтага слова па-начку. І найгоршае становішча з 9 траўнем, бо святкуючы уласна таго, што яны тут, бальшавікі, калі павярталіся, знішчылі краіну, так як немцы не патрапілі яе знішчыць, а немцы не спрабавалі яе знішчыць. І незважаючы на тое, што немцы дапамаглі разам са сваёй эвакуацыяй уратаваціся, можа быць, мільёнам жыццяў, эвакуюючыся разам з немцамі, бо гэтыя мільёны найлепшых, найразумнейшых людзей тут бы загінулі ў гулагах.
І сучасныя сведамыя ўсё адно святкуюць гэтага 9 траўня. Уласна, яны святкуюць перамогу над сваёй ідэяй, над сваімі шансамі. І пры гэтым не мяркуюць, што бальшавікі, саўкі знішчылі непараўнальна болей людзей, ніж немцы патрапілі бы знішчыць, калі б яны тут і засталіся навечна. Яны б не патрапілі гэтулькі знішчыць, бо гэтага не было ў іхных планах. Вось. І няма жадных спробаў нікому патлумачыць гэта. Ну, можа праз тое, што грантадаўцы амерыканскія таксама святкуюць гэтай перамогі. І таму праўда заглухла і нібыта знікла. І вось на чым наогул мае грунтаваціся адраджэнне і самое прыйсцё да ўлады. Вось тое, як адраджэнцы беларускія кажуць, што, маўляў, спярша мы прыйдзем да ўлады. Але я ўжо распавёў пра той тупік, да якога яны ходзяць. А чаму яны да яго ходзяць? Бо яны не ствараюць тае лучнасці ідэяў, якія бы адно правакавалі. То бок яны не ствараюць дыскурсу. Дыскурс – гэта тая лучнасць ідэяў, якія адно правакуюць і існуюць аўтаномна па-за тымі аўторамі, якія стварылі гэтыя ідэі і ўзнялі гэтыя квестыі. І дзяржава сама грунтуецца і трымаецца на гэткіх дыскурсах, на гэтых лучнасцях суправакацыйных пытанняў. І у цывілізаваным свету дзяржава трымаецца на дыскурсах, якіх становяць карпорацыі, якіх становяць самасведамыя клясы і касты. Касты існуюць у любым выпадку, і ў нас яны таксама існуюць. Але ў нас гэтыя касты нашчэнт не самасведамыя. І там, у цывілізаваным свету, існуе эліта, якая будзе элітай незалежна ад таго, мае яна ўладу ці не мае. Гэта нашчадкі шляхты тамтэйшай, якія ўсё адно пра свайго паходжання памятаюць і якія намагаюцца тарнаваць свет, каб ім мажліва было ў ім існаваць, і яны не дазваляюць гэтаму свету скотваціся ўсё ніжэй і ніжэй у яму дэградацыі. У нас шляхта існуе такія ў творах Караткевіча, дзе яна цалкам аплюваная, паказаная як вырадкі, ідыёты, і гэтыя стэрэатыпы бальшавіцкія, яны, на жаль, дагэтуль трываюць у глуздох бальшыні гэтак гуканых адраджэнцаў. Тады пытанне, чаго яны адраджаюць наогул. І наогул семінавалі б яны сябе беларускімі адраджэнцамі, калі б яны сапраўды нешта адраджалі. Бо калі яны Беларусь адраджаюць, то гэта яны адраджаюць тую мяжу паміж 19 і 20 стародшамі, калі стваральнікі БНР, скрыўджаныя на лісвіноў і палякаў, вырашылі, што яны возьмуць тыя лявацкія думкі, якіх не было ў лісвіноў і палякаў, і на гэтых лявацкіх думках, амаль тых сама бальшавіцкіх і сацыялістычных, створаць сваю БНР. А натуралёва адраджэнне гэта не мусіць быць адраджэннем нейкай памылкі, бо гэтую памылку, лявацкую, бальшавіцкую, яе няма чаго адраджаць, яна і без гэтага існуе. Ну, цяпер павяртаюся да дыскурсаў. У нас гэтым дыскурсам, на якім трымаецца ўлада, суть тыя мафіёзныя, злачынныя структуры крымінальныя, якія, як мафія, якая прыйшла да ўлады, захапіла ўсё. І натуралёва, што крымінальная структура, якая прыйшла да ўлады, ніколі не аддасць ніякім цывілізаваным шляхам гэтай улады. Таму мы маем ствараць гэтыя свае дыскурсы.
гэтыя свае протакарпорацыі, якія дагэтуль не існуюць, але якія дазволілі бы людзям існаваць па-за дзяржавай. Там, каб іх не перасаджалі, нейкія падаткі ім аддаваць, але бальшыню сваіх эканамічных справаў ладзіць цалкам па-за дзяржавай. Па-за дзяржавай ствараць свае дзіцячыя садкі, дзіцячыя дамы, школы, вышэйшыя навучальныя установы. Можа, недакладна на ўзор беларускага ліцэю, але штосьці накшталт гэтага. Але каб, прынамсі, дзеці не атрымвалі той гвалт і атруту, якімі іх крыпаюць у сістэме дзяржаўнай адукацыі. Натуралёва нейкім чынам ратаваць людзей ад войска. Значыць, можа быць, ствараць нейкага свайго ценевага войска, ценевай паліцыі, ценевыя суды, бо у традыцыйнай дзяржаве менавіта ў паліцыі і ў войску была такія шляхта, а не тое найніжэйшае. Конечно, не тут будзе сказано тое слово, вось, але я спадзяюся, зразумелі, чаго я маю на ўвеце, што самыя здэградаваныя цяпер менавіта ў міліцыі і ва ўсіх структурах, на якія ўлада абапіраецца. Значыць, калі мы сябе вызнаем за шляхту, мы маем выконваць свайго шляхотнага абавязку, незалежна ад таго, маем мы вялікага князя і караля ці не маем, яго і не будзе, калі мы сваёй паліцыі пакуль што ценевай не зарганізуем. Ну і калі мы здолеем гэта зарганізаваць, то ў нас будуць шансы і адабраць эканамічныя падмуркі ў дзяржавы, адабраць ідэалагічныя падмуркі, калі мы створым свае школы, сваю адукацыю. Хоч на нейкай роўні пачаўшы. Спярша гэта можа быць тут батлейная суполка, якая будзе лялькі рабіць, а потым з яе паўстане цэлая навучальная установа. І у гэтым працэсу, у гэтай хадзе, з арганізацыі гэтых дышкурсаў, наскіх дышкурсаў, на якіх мы маем паставіць сваёй дзяржавы, мы маем знайсці нашых паплечнікаў, бо на сучасную хвілю колькасна нас бракуе, бо ніхто сапраўды агітацыяй не займаўся, ніхто не займаўся сапраўды асветай. А мы гэтых паплечнікаў маем шукаць. У першую чаргу кандыдаты ў нашыя паплечнікі маюць быць асобамі крэацыйнымі, значыць творчымі людзьмі, асобамі, якія не будуць спрафаноўваць нашых ідэяў і апушчаць іх да роўні сярмяжнасці і мужыцкасці, як гэтага чыне і дзяржава з хамскай уладай праз свае крымінальныя, але афіцыйныя структуры. І хто такія творчыя асобы? Творчыя асобы гэта тыя, хто вычуваюць кампазіцыю. Кампазіцыя гэта баланс і раўнавага. Слова кампазіцыя перакладаюць як зберванне з часткаў. Зберванне з часткаў па-наську гэта штукаванне. Такім чынам кампазіцыя па-наську гэта штукунак. Сам штукунак гэта і ёсць вычуццём балансу. Баланс гэта пэўны ўзаем, накшталт лацінскай помылкі до ut des, даю, каб даў. Значыць, той чалавек, які вычувае кампазіцыю, ён імкнецца чыніць чагосьці наўзаем. Ён кіруецца сведама ці нясведама гэтай завядзёнкаю до ut des. То бок, калі да яго звернуцца шляхотна, творчая асоба таксама будзе намагаціся ў адказ звяртаціся шляхотна. І калі мы спатыкаем кагосьці, да кога мы звяртаемся на ваша мосць, ваша міласць, а ён да нас упарта лезе на ты, натуралёва ён і надалей не будзе адчуваць патрэбы гэтага ўзайму, ён і надалей будзе зневажаць нас і не будзе нас шанаваць і
паплечнікам нашым такая асоба не патрапіць стаціся, бо простыя людзі, звычайна гэта тыя людзі, хто імкнуцеся спросціць усіх іншых, якія маюць сабе за мэту спрыматызаваць свет нагэтулькі, каб яны не мусілі дасканаліціся, бо ім лянота не дазваляе гэтага ўчыніць. Яны не жадаюць са сваёй разумовай лянотай нічога рабіць, і таму яны жадаюць спросціць свет, спросціць усіх іншых, каб усе іншыя сталіся гэткімі самымі хамамі, як яны. Таму няма жаднага сэнсу нам сваіх ідэяў спрашчаць да гэтай сярмяжнасці і мужыцкасці, як гэта чыніўшы беларусы, гэта гуканыя беларускія адраджэнцы, якія невядома чаго адраджаюць і ведаць не жадаюць, чаго адраджаюць. Дык вось, такім чынам мы маем сваіх кандыдатаў у паплечнікі апытаць, то бок тэставаць іх. Тэст Вацлаў Ластоўскі пераклаў як апыт. Я прошу згадаць, як пачынаецца твор пісьменніка Экзюперы, як ён сустракаецца перад тым, як ён сустрэўся з маленькім княжычам. Экзюперы піша, што ён усім паказваў свайго рысунку. І паводле таго, як людзі, якія бачылі на ягонага рысунку, рэагавалі, Экзюперы вызначаў, патрапі гэта чалавек стаціся ягоным сябрам ці не патрапі. Калі гэта быў чалавек прымітыўны, просты, ён казаў, ну гэта капелюш. Экзюперы разумеў, ну з гэтым чалавекам няма пра што гутарыць. Калі чалавек глядзеў, гэта велізарная змяя заглынула слана! Экзюперы, о, вось гэта тое, што трэба, тое, што доктар прапісаў, я буду з ім сябраваць, ён нешта разумее, ён нешта цяміў у жыццё, апрача батону і бульбы. Дык вось, нашым гэткім апытам, тэстам Экзюперы, можа быць тыя нашыя шляхотныя звароты, пра якіх я згадаў і зараз іх занатую. Наступна гэта ўжо будзе апыт пана Шкіргайла. Я абраў сабе імя Шкіргайла, каб пазбавіцеся таго імя, якім мяне наклалі бацькі, якія былі пад уплывам савецчыны і пад уплывам натуралёва схізмацкай царквы. І таму, каб адрынуць ад сябе повязі з схізмай і повязі з гэтай простолюдзінскасцей, банальнасцей, савецчынай, я абраў сабе імя князькага. І калі хтосьці мне пачынае плявузгаць, у себя же в паспорте Сергей Леонидович, значит, ты Сергей Леонидович, то значит для яго важнейшы пашпарт. А пашпарт гэта ў жадным выпадку не люстэрка чалавека, гэта ў жадным выпадку не той светладрук, які там налеплены. Пашпарт гэта дзяржаўная шыльда, якую дзяржава павесіла на сваю маёмасць, паставіла пячатку, што это маё, вось, і нічыё болей. І нашыя пашпарты, гэта шыльды, якія на нас наляпіла дзяржава, каб пазначыць, што мы ёй належым як ейныя нявольнікі. Штосьці накшталт, як у Яна Багаслова, што на кожнага паставяць лічбу 666 як знак прыналежнасці, і вось уласна гэтая 666 гэта і ёсць той пашпарт той д'ябальскай злачыннай дзяржавы, якая на нас гэтыя шыльды папрыбівала. І калі нас трактуюць паводле нашага пашпарту, а б'юсь, як памятаеце, за слыннай показкі не па пашпарту, то натуралёва мы маем ведаць, за што мы бітыя, і мы маем ведаць, хто нашыя ворагі. І я сваіх ворагаў вызначаю менавіта паводле таго, хто ківае мне на пашпарта, хто
Ну, ёсць яшчэ такія, хто плявузгаюць. Вам же гэтае імя далі бацькі. То бок яны жадаюць, як тыя хрысты, узяць на сябе грахі маіх бацькоў, грахі тае саўковае дзяржавы, якая маіх бацькоў такімі учыніла, але яны не мяркуюць пра тое, што яны нават маленькага крыжыка з зямлі не падымуць, не тое, што того крыжа, якога Езус завалок на Галготу і вісеў на ім. Таму, калі хтосьці такое плявузгае, трэба ў іх пытаціся, ці гатовыя яны вісець на крыжы за маіх бацькоў. Калі гатовыя, то наперад. Што, мала бачыце тых, хто прыб'е на крыж, іх досыць паўсюль. Мянтоў, ГБшнікаў, але яны не ідуць на гэны крыж. Хай яны сядзяць у турме за свае перакананні, за тое, што яны пайшлі цярпець за тыя грахі маіх бацькоў, і тады хай выйдуць з турмы уваскрослымі, як Езус, і тады няхай плявузгаюць, што вось мы не дарма плявузгаем, што вас так бацькі наклалі імём. Але яны гэтак не чыняць. Яны нічога не чыняць, яны проста жадаюць плявузгаць. То бок бараніць сваю прымітыўнасць. І такім чынам гэты мой пашпарт, гэта уласна спосаб зразумець, хто як насамрэч трактуе мяне. І на мой наспоце, вось я распавёў пра тэст пана Скіргайлы. Той, хто намагаецца вызукаць мойнага імя, можна яшчэ сесці. Так, вон там еще есть. Туди ж ніхто не залізе. Хіба пан сам. І тому, на мой наспоце, той, хто читає, хто трактує себе за шляхтянку, за лісвінку, той, хто трактує себе за шляхціця, за лісвіна, має за справу гонору, аберці собі ім'я сапраўды літоўскага, князькага, каб несці яго як сцяг, як шляхта несла на таршах свае кляйноты і не шкадавала жыцця за абарону годнасці свае і свайго кляйноту. Тое самае і імя. Калі у нас там імя савецкае нейкае, ну, схізмацкае, то гэта таксама сімвол нашай прыналежнасці да тых спрымітывізаваных сярмяжных мужикоў, якія не жадаюць эвалюцыянаваць. І калі мы будзьмо гэтак мінаваціся, то мы ўжо пакажам сваёй прынцыповасці на наскіх пазіцыях, на наскіх завядзёнках. І тыя, хто здатныя за штосьці кагосьці шанаваць, то за гэта яны будуць нас шанаваць. А тыя, хто не жадаюць нікога шанаваць, то яны гэта акурат і праявяць. Прыкладна тое самае датыча і мовы. Як мы да кога прамаўляем, з якой лексікай, з якой граматыкай, мы чуем, як іншыя гэтак прамаўляюць, як захоўваюцеся, які іхны апратак, якія іхныя рухі, там такія, ці чалавечыя, людскія. То мы можам вызначыць і паводле лексікі, і паводле гэтых рухаў, да якой касты гэтыя істоты належаць. Ці гэта шудары, мужики, ці гэта... Так, ці гэта той, хто патрапіць стаціся шляхціцам, і за каго мы маем схапіціся і дапамагчы яму у ягонай эвалюцыі. І таму, калі людзі чуюць, як мы прамаўляем,
яны пачуўшы не такі расклад нашай лексікі, але тое, як мы будуем граматычна нашыя высловы, то гэта менавіта іх і пераканае, што мы прынцыпова стаімо на нашых постанях, пазіцыях. І тады яны не запрапануюць нам, а давайте по-русски так же будзе проще. Бо калі прамаўляць да кагосьці ў наркамаўцы, якой нас крыпаюць у дзяржаўных установах навучальных, якой чуваць з БТ, то сама гэтая наркамаўка, яна адразу ілюструе сабой, што гэтыя людзі, хто ў ёй прамаўляюць, яны бальшыню свайго часу размаўляюць менавіта па-расейску. Бо сама наркамаўка, ці гэта гуканая, літаратурная, сучасная беларуская мова, яны відочна выдаюць на псаваную расейскую мову, бо там і лексіка, і граматыка пераважаюць менавіта расейскія. І таму барджэй запрапануюць прамаўляць па-расейску менавіта тым, хто прамаўляе ў гэтай спрымітызаванай, гэтак гуканай літаратурнай мове. Яшчэ водны вагавіты чыннік, тое, што гэтую моваю выкшталцоную мы маем самыя сябе натхніць. Паводле ўсіх рэлігіяў, ці монатэістычных, ці не монатэістычных, мэтаю жыцця, нараджэння, іскону ёсць стаціся багом, дзівом. І гэта ёсць і ў монатэістычных вучэннях, і у гэтак гуканых паганскіх, што чалавек мае імкнуціся, прыпадабніцеся да дзіва на гэтулькі, наколькі ён трапе, і што мэтаю ці то прабацькоў дзівоў, ці то мэтаю дзіва творцы, якога трактуюць за адзінага, было менавіта, каб людзі сталіся дзіўствам, багамі. І таму дапамагчы сабе лепей за ўсё, на мой спосіб, стаціся дзівом, пачаць пачуваціся дзівом ужо зараз і тут, а не тады калісьці, калі мы памершы будзьмо стаяць перад брамай выраю і меркаваць, возьмуць нас туды ці не возьмуць. А каб перамагчы ўсе гэтыя брутальныя акалічнасці, у якіх мы мусім тут існаваць, натуралёва іх нашмат лацвей перамагчы, калі мы будзьмо пачуваціся не тыкеля за шляхту, але калі мы ўжо будзьмо пачуваціся дзіўскімі істотамі, якія прыйшлі з выраю і якія да выраю пойдуць. То бок заўжды памятаць пра гэтага свайго найвышэйшага паклікання. І натуралёва выкшталцоная мова мае нас самых на гэта натхняць. І гэта дапаможа нашай атракцыйнасці, бо калі людзі пачуюць, ліж мы прамаўляем цікава, незвычайна, не банальна, яны ўцямяць, ліж мы самыя ёсьма цікавымі, незвычайнымі, не банальнымі. І да нас пацёгнуціся не тыя, пра каго кажа помылка мужицкая, будь проще, і людзі к себе пацягнуцца. Натуралёва да іх не людзі цёгнуціся, калі яны стаюціся прасці. І наогул лепей за ўсё простыя, гэта тыя, хто проста лежаць там у турме, і да іх пнуціся прымітыўныя істоткі, каб іх спажыць. Вось хто пнеціся насамрэч да тых, хто спрабуе адпавядаць гэтай помылцы. А калі мы не будзьмо простымі, калі мы будзьмо крывымі, я пра сэнс гэтага слова распавяду яшчэ, чаго яно насамрэч значыць, то да нас таксама павабяцеся цікаўныя асобы, якім таксама штосьці цікава ў жыццю, а не батон масла, цыбуля. Менавіта гэтыя цікаўныя
яны і маюць шанец дзеля свае цікаўнасці стаціся асобамі сапраўды творчымі, і яны суть гэтымі кандыдатамі, якіх мы сабе шукаем у паплечнікі. Так, ну вось я уступ распавёў. Без бумавкі. Ну, яшчэ наконт гэтай мужыцкай сярмяжнай беларушчыны, то, па-першае, тыя, хто прамаўляюць у наркамаўцы, яны дэманструюць сваёй гэтай зашоранасці, што яны не жадаюць нікуды схісянуціся з тых рэйкаў, якіх ім дзяржава праклала і па якіх ім тыкелі і дазволіла як трамвайчыкам ехаць. А гэтак гуканыя адраджэнцы беларускія, яны вось намагаюцеся быць прасцей, каб быць даступнейшымі. І таму яны сябе і прымітывізуюць. І таму яны спрафанавалі да брыдкага ідыятызму шмат, ну, можна сказаць, амаль усё, чаго яны чыняць. І нават мовазнаўцы, беларускія адраджэнцы вярзуць такое, што ну хто ж будзе вучыць вашу складаную мову? Вось няхай вывучыць хаця б гэтую простую. Але чым яшчэ ёсць слова просты, якое значэнне гэтага слова? У іншых мовах слова просты гэта значыць таксама хібны, памылковы. Прынамсі, яны каранёва блізкія з ім. А у лаціне слова просты ці просталюдзін значыць ідыёта. І гэта вельмі такі грунтоўны паказальнік, што гэтыя сярмяжныя мужыцкія, яны ствараюць нацыю ідыётаў. А ці вартая такая нацыя існавання? То бок яны жадаюць стварыць тое самае, што ў Расіі. Тут ужо і так, як у Расіі, амаль што. Дык, мабыць, яны жадаюць, каб было яшчэ горай.